Роман Пратасевич і Софія Сапега даюць паслядоўныя прызнальныя паказанні ў сваім хадайніцтве. Яны абавязаліся аказваць садзейнічанне ў расследаванні злачынстваў, выкрыцці саўдзельнікаў, ажыццяўляць усё магчымае для загладжвання шкоды, прычыненай злачынствамі. Менавіта гэтак следчы камітэт патлумачыў перавод журналіста ягоную сяброўку пад хатні арышт. А вось з санкцыямі не ўсё так проста, бо Еўразвяз не адразу плануе адмовіцца ад беларускіх калійных угнаенняў і нафтапрадуктаў. Падрабязней пра гэта да не толькі ў нашым пятнічным выданні. Вітаю гаспадарства, з вами Віталь Бабін запрашае ў вечаровую студыю Белсат. Калійныя ўгнаенні займалі першае месца па папаўненні бюджэта, па валютнай выручцы. Таму гэта будзе істотны моцны ўдар. Я был допрошен по уголовному делу в качестве обвиняемого за оскорбление сотрудника милиции в социальных сетях. Мне кажется, я похудела, потому что много потею. В остальном ничего, пришлось более открыто одеваться. Нравится. Моей всей семье нравится такая погода. Самое главное – не стонать. И не говорить так: ой, жарко, ой, плохо. Вот как я. Хорошо все. Да или нет, но нужно ли, нужно. Вот поэтому и сделал. І адразу пераносімся ў замежжа. У польскім Беластоку чарговая акцыя салідарнасці з беларусамі. Усе падрабязнасці даведаемся ад аднаго з удзельнікаў гэтай акцыі, спадара Мячеслава Навагродскага. Спадар Мячеслав, вітаю вас. Добрый день. Як ацэньваеце сённяшняе мерапрыемства, сённяшнюю акцыю? Вельмі станоўча, таму што у нас сёння гадавіна таго, як пратэсты пачаліся ў Беластоку, падтрымліваюць беларусы гэтыя пратэсты тут на месцы. Як у параўнанні з мінулым годам праходзіць гэтая акцыя? Ці такая ж яна па колькасці ўдзельнікаў, ці ўсё ж такі крыху менш, а можа больш? Не, хіба былі больш людзей брали ўдзел у іншых акцыях, але сёння таксама даволі многа людзей, вось бачыце за плячамі ў мяне. Сабралася некалькі, думаю, 2 сотні, якія каля 2 сотен будзе людзей, якія сёння прынялі ўдзел тут. Спадар Мячеслав, запрашалі, так. А дзе менавіта ў Беластоку праходзіць гэтая акцыя? Я так разумею. Акцыя пачалася ў цэнтру горада, на рынку Касцюшкі. И мы шесцем шли по пешеходных тротуарах и пришли под консулят. Это месцина, где маем замежжу гэты клочок земли, як мы называем его. Тому мы сюда заўсёды приходим, и яны нас не чуюць, не бачаць. Сегодня тут падрыхтавалі таксама. Хотели пресс-конференцию, что яны можа привядуць. Поставлены там стол для консуляту. Яны за целый год ни разу до нас не вышли. Мы нават не ведаем імён консула этой Беларуси. Скажите, калі ласка, вось я чую, што там воклічу жыве Беларусь. Якія асноўныя патрабаванні у удзельнікаў сённяшняй акцыі? Як чуеце, наступнае патрабаванне цяпер Лукашенко аўтазак. Это вельмі популярное у нас у Беластоку патрабаванне, потому что лозунги такие еще были: «Родима, свобода, долой Луку, урода».
І інші, які якби завжди вже гучали не раз у нас у Белостоку, «Віри можем, переможем», які гучать у Білорусі, «Свободу політв'язням», потому что люди, які подвергаются катаванню, в Беларусі гэта просто неверагоднае штосьці творыцца в нашей краіне. Хто прыходзіць падтрымаць вас на гэтай акцыі? Ці прыходзяць, магчыма, мясцовыя жыхары, альбо, магчыма, нейкім чынам выказваць вам сваю салідарнасць? У нас у Беластоку ўжо злажылася свая дыяспара беларусаў, якія прыехалі раней у Беларусь яшчэ таксама па розных матывах. Хтосьці па эканамічных матывах, хтосьці па палітычных, і ўжо знаходзіцца цяпер тут у Беластоку некалькі гадоў. Таксама вельмі много людзей, якія з кожным днём прыбываюць у Беласток. Беласток гэта прыгранічае з Беларусю, і людзі прыязджаюць в першую чаргу да нас. І яны таксама далучаюцца. Ужо сярод нас много старажылаў, можна сказаць, якія ўжо прыходзяць цэлы год на гэтыя акцыі. І мы таксама ўжо ведаем адзін другога у твар. І таксама кожны раз, калі падыходзяць людзі, мы бачым, што гэта людзі свежыя, таксама размаўляем з імі, знаёмімся. Калі што трэба, кажам, што мы можам дапамагчы, і мы заўсёды дапамагаем. Гэта нас сітуацыя, якая склалася ў Беларусі, нас вельмі з'яднала. Вельмі з'яднала нават не толькі беларусаў, але ўсе краіны, якія зараз выказалі Беларусі падтрымку, увялі гэтыя санкцыі, якіх мы вельмі доўга чакалі. І будзем патрабаваць настойваць далей, каб асвабадзілі палітвязняў, каб не было катаванняў. Заўтра, дарэчы, міжнародны дзень супраць катаванняў, які мы таксама падтрымліваем. І Беларусь стала ў цэнтры Европы краінай, у якой гэтыя катаванні ўжываюцца ўвесь час. Што ж, сапраўды, Беларусь жыве ў кожным кутку, дзе адбываюцца такія акцыі. Дзякую вам вялікі за гэтае ўключэнне. Спадарства Мечыслав Навагродскі, удзельнік акцыі салідарнасці беларусаў у Беластоку, быў з намі на сувязі. Ну, а мы змяняем тэму, аднак усё ж такі застаемся ў замежжы. Швейцарыя недастаткова робіць для вызвалення з беларускай турмы незаконна асуджанай сваёй грамадзянкі Наталі Херша, а таксама, магчыма, замешаная ў незаконных пастаўках слезатечнага газу для сілавых структураў Беларусі. Такія думкі, такое меркаванне выказаў у інтэрв'ю нашаму каналу нідэрландскі журналіст і даследнік Арді Белт. А таксама ён лічыць, што Ангела Меркель магла б зрабіць гучную заяву ў бок беларускага дыктатара, а Пуцін апошнім часам шмат трызніць. Глядзіце зум-размову ад нашага еўрапейскага карэспандэнта Алеся Сіліча. Вышла в Европе на нидерландском языке вот такая, покажу нашим зрителям, твоя симпатичная книжечка, называется «Эйнланд om te leven», «Страна для жизни». Это твой привет Сергею Тихановскому, которого в эти дни судят и который уже год провел за решеткой. Ну, как бы привет, не знаю, привет ли, и как можно человеку, сидя в тюрьме в таких условиях, конечно, привет передавать. Но я надеюсь, что, тем не менее, я могу каким-то образом помочь политзаключенным в Беларуси через то, что вот я даю знать общественности на Западе, что там происходит и что делает этот режим. Я очень надеюсь только, что через мою книгу тоже становится понятно, что дело не только в Беларуси, не только в этом режиме, но проблема намного шире, чем она кажется, может быть, на первый взгляд. Насколько сегодня интерес к Беларуси вот в Европе силен? Ну, сейчас с Протасевичем и с самолетом, конечно, она возросла, но я тоже чувствую, что сразу после этого, как бы недели после этого, опять редакторы говорят, ну, не знаем, там, Беларусь, там, другие есть вещи, там, и это очень жалко, но очень еще чувствуется, что вот, как бы, вот я вижу мою задачу в том, чтобы вот широкая публика достичь, которая здесь есть, потому что здесь есть и с левой стороны, и с правой стороны экстремалы, которые очень сильно ценят по какой-то непонятной мне причине руководство в Беларуси, и они считают, что, вот, например, не стоит вообще Западу лезть в эти дела. У них есть свое мнение экстремистское, и они при этом останутся. А я вижу, моя задача в том, чтобы вот именно люди, которые умеренных вот, политические направления, чтобы они поняли, что творится в Беларуси, и чтобы вот и это можно именно делать тоже через отдельные рассказы отдельных людей. Например, про Золотарева Никиту, который 16-летний школьник, которого посадили на 5 лет.
И такие вещи я пытаюсь вот тоже, чтобы вот политики в Европарламенте узнали об этом. У меня были разговоры с одним голландским политиком, который обещал помочь, но там очень немножко получается, то он хочет помочь, то он в отпуске, то его ассистент болеет. Это как бы дела это не очень быстро делается с политиками, с этими, и много разочарования тоже. Одна из политзаключенных, кстати, гражданка Швейцарии Наталья Херше, и как-то Евросоюз получается, не способен ее извлечь из застенков. Да, и про Швейцарию еще очень интересное дело, что тоже в начале, когда протесты были на самом пике в августе, в сентябре, я узнал о том, что Германия большое количество слезоточивого газа продает в Швейцарию, такие количества, что в 4 раза больше, чем сама Германия закупает. И для такой маленькой страны это очень странно. И мне очень сильно показалось, что это все перепродают в Беларусь. Я написал депутатам в швейцарском парламенте, не помню, как он там у них называется. Они сначала очень заинтересованы были, а потом через недели 3 получил ответ, что дело не обосновано достаточно, нет достаточно доказательства, и мы больше не будем работать в этом направлении. И все. И как бы вот роль Швейцарии очень, очень странна во всем вот этом. И я не думаю, что они заинтересованы в отдельном гражданине, и это очень жалко. Буквально в эти дни вступают так называемые секторальные санкции, которые больно ударят по белорусской экономике. Вот на ваш взгляд, как наблюдателя из Европы, насколько эти санкции эффективны? Насколько они эффективны в борьбе с режимом? Если очень честно, я боюсь, что они не очень эффективны, особенно те, которые сейчас приняты. Элита вокруг Лукашенко, они ничуть не пострадают от этого. И это очень жалко. И очень тоже жалко то, что сейчас Меркель опять возобновляет контакт с Путиным, который, в принципе, просто поддерживает своими деньгами именно Лукашенко. И вот от него все исходит. Если вот этот фактор исключить, и если жесткие меры против именно Владимира Владимировича Путина вести, то это было бы уже другое дело. И тогда можно было действительно что-то изменить. А пока мы будем бизнес делать, например, со стороны Германии и Северный поток поддерживать, то это никуда не ведет. Никогда. Путин вообще очень сильно бредит в последнее время. И, мне тяжело, конечно, судить, что там именно вот какие там интересы у него. Но я просто думаю, что Беларусь в данный момент для него может быть не самое... Просто я думаю сначала, что может быть будет так, что ему надоел Лукашенко, и он его уберет и поставит кого-то другого, которым ему нравится. Потом оказалось, что это совсем не так. Вот многие это думали тоже в начале. И теперь мне больше так кажется, что вот он просто не хочет создать прецедент, потому что если уберут Лукашенко, то и его могут убрать. И это, наверное, главная его мысль в связи с Беларусью, поэтому он и поддерживает до сих пор. Будем надеяться, что инициативе голландского премьера Рюте последует не только Ангела Меркель, но и другие европейские лидеры, и не захотят встречаться с Владимиром Путиным. Спасибо, Арди. Сегодня мы размовляли с голландским письменником, журналистом, перакладчиком Арди Белдом. Алексеевич Белсат, Бельгия. Сёння рэдакцыю Белсата ўсхвалявала навіна пра магчымае вызваленне з гомельскай папраўчай калоніі нашых каляжанак Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай. Інфармацыю са спасылкай на ананімную крыніцу паведаміў партал Рагачоў онлайн. Пазней афіцыйная прадстаўніца Міністэрства ўнутраных спраў Ольга Чамаданова заявіла, што яна не валодае гэтай інфармацыяй. З намі на сувязі Дзяніс Дашкевіч, партал Рагачоў онлайн, а ў студыі намеснік дырэктара нашага тэлеканалу Алексей Дикавицкий. Вітаю вас, спадарства. Добрый вечер. Денис, у меня на пачатку да вас пытанне. Інфармацыя, наколькі я разумею, гэта не пацвердзілася. Адкуль яна ўвогуле у вас з'явілася? Добрый день. Ну, информация официально как бы не подтвердилась, но я бы попросил обратить внимание на то, что, в принципе, она как бы и не опровергнута. То есть, если внимательно вникнуть в суть заявления Чемодановой, то она не сказала, что их не будут освобождать, да? Она сказала, что не владеет данной информацией. Сегодня она появилась у нашего источника где-то примерно в 10-11 утра, я так точно не помню поминутно, были замечены автомобили
скажем так, штатские, то есть там с затонированными стеклами, несколько гражданских автомобилей и съемочная группа белтелерадиокомпании. Вот. И источник тот же самый, который вчера тоже скидывал нам информацию про возможное освобождение Романа Протасевича, как известно, сегодня все-таки эта информация подтвердилась. Хотя на самом деле информация о том, что Романа Протасевича могут освободить, она, в общем-то, в течение недели уже появлялась на различных интернет-источниках. Вот. Ну, пока точно сказать, сложно вообще. Будут освобождать, не будут у журналисты Белсат. Конечно, хочется надеяться на лучшее, но я так предполагаю, что даже если и будет освобождение, то это скорее будет, наверное, не полное освобождение, не помилование по образцу 2011 года, как это было после кампании позапрошлых президентских выборов. Скорее всего, это, наверное, будет просто изменение меры пресечения, то есть перевод под домашний арест. Алексей, што ты адчуў ці паверыў гэтую інфармацыю, калі яна з'явілася? Ну, конечно, нема дня, каб мы тут у Белсаце, каб я асабіста і усе наши коллеги не думали про вызваленне Даши и Кати. Конечно, любая такая позитивная, может и неправдивая навіна, она будет надею. Але з другого боку, треба разуметь, что у адрозненне хотя б ад Романа Протасевича наши дзяўчыны не признали свою вину, бо яны нічога дрэннага не зрабілі. З другого боку, мы маем ситуацию з закладнікамі, правда? Гэта сведчыць, вся гэтая ситуация з тым жа Протасевичам. Ён жа вінавачваецца ў асабліва цяжкіх злачынствах. З-за гэтага чалавека развернули самолет еўрапейскі. То есть, калі такого чалавека раптам вызваляюць пад хатні арышт, гэта сведчыць пра тое, што заканадаўства абсалютна не выконваецца. І ў прынцыпе, маглі б таксама пэўна абысці заканадаўства і вызваліць нашых дзяўчын, калі б адчулі сапраўды моцны вынік санкцый, бо гэта закладнікі. Увесь час так было пасля прэзідэнцкіх выбараў, калі затрымлівалі людзей, не так шмат, як гэтым разам, але затрымлівалі, потым звальнялі пад нейкія гаранты дэмакратычнага свету, там, допустим, скараціць санкцыйны спіс ці нейкія прадпрыемствы з яго выключыць. Так што, в прынцыпе, все было магчыма. Але вот галоўнае, конечно, што заўсёды сэрца пачинае мацней біцца, калі думаеш, што хоць нейкі шанец ёсць. Денис, у меня такое пытанне, я так разумею, што палітзняволеныя з Рагачова таксама маюцца, прынамсі са Жлобіна вельмі шмат, это блізкі горад, такія людзі ёсць. Што ў вас у горадзе кажуць увогуле вось пра гэтыя апошнія палітычныя справы? В самом нашем городе действующих политзаключенных нету. У нас было пару уголовных дел, но там все закончилось, насколько мне известно, просто штрафами. То есть у нас, да, были протесты в августе, довольно-таки масштабные были, но они были довольно-таки жестко пресечены уже даже в конце самого вот этого августа. И больше, в принципе, тут как таковой политической активности не было. Поэтому, по сравнению со Жлобиным, у нас, в общем-то, ситуация более-менее спокойная, именно в нашем регионе. Алексей, Фаранак Вечорка недавно заявіў, што міністр замежных спраў Беларусі Владимир Макей размаўляў з замежнымі дыпламатамі, і гаворка шла ў першую чаргу пра вызваленне журналістаў, так? І што нібыта гэтае пытанне ўжо вырашанае. Ці варта спадзявацца, што ўсіх нашых калегаў можна будзе чакаць у хуткім часе на свабодзе? Я ў гэта моцна веру. Не дапускаю нават такой думкі, што усе нашы калегі, у тым ліку нашыя дзяўчыны, якія ўжо адседзелі бадай, што больш чым 7 месяцаў гэтыя тэрміны, што яны дасядзяць до конца, то есть 2 гады. Я гэта просто не прымаю гэтага да ведама. Трэба разумець, што нягледзячы на ўсе гэтыя гучныя заявы, которые мы чуем апошнім часам пра ось зла там з боку Канады, Злучаных Штатаў, Еўрапейскага звязу і гэтак далей, што мы ўвядзем яшчэ больш жорсткіх санкцый супраць альбо знішчым грамадзянскую супольнасць, як кажа Макей. Напрыклад, і я думаю, што все-таки улады перагнулі палку і не чакалі яны такой станоўчай рэакцыі з боку Еўрапейскага звязу і ўсяго дэмакратычнага свету, увядзення ўпершыню канкрэтных эканамічных санкцый. Мы чуем, што беларускі ВУП за гэта можа знізіцца нават на 7%, да, што наступствы гэтага будуць катастрафічныя.
У Менску, пэўна, спалохаліся, што зусім ужо будуць на 100% у руках свайго крамлёўскага патрона, і таму зараз, пэўна, працверазелі крыху і пачынаюць ужо думаць пра тое, ці не все-таки не пачаць зноў гэтую гульню, которая вядзецца ўсе гэтыя 25 гадоў, ну, допустим, прынамсі 20 гадоў яна вядзецца, да? То есть вось мы набіраем закладнікаў, потым гандлюемся, кажам, што глядзіце, давайте санкцыі не ўводзьце, а другі аргумент заўсёды такі, што, ну, ведаеце, вот калі вы зараз нас, скажем так, адрынеце, не будзеце з намі супрацоўнічаць, ну, то летнія там рускія танкі будуць у Брэсце стаяць над Бугам. Я думаю, што рэжым зноў пачынае гуляць у гэтую гульню. Адзінае, што я спадзяюся, што любыя саступкі рэжыму будуць узважаныя. Я вельмі хочу, чтобы вышли на свободу гэтыя сотні людей, которые сидят абсолютно ни за что. Мы маем 515 политвязнёў зараз у Беларуси. Ну, 2021 год. Центр Европы мы маем больше, чем 500. Это только признанных. Признанных, конечно, их напэўна, прынамсі ўдвая. Гэта жахлівая ситуация. Люди губляюць здароўе, мы ведаем, якой ситуации. Андрей Пачобут, допустим, іншыя калегі са здароўем. Я вельмі спадзяюся, што все-таки прынцыповая пазіцыя у тым ліку, што датычыць санкцый, змусіць рэжым да вызвалення палітычных вязняў як першы крок. Другая справа, мы ўвесь час працягваем, натуральна, дзе б мы не былі, я ці наш гаспадарні дырэктар, ці іншыя калегі, мы ўвесь час на міжнароднай арэне паўтараем. Нельга дапусціць таго, што з часам міжнародная супольнасць як бы звыклася з гэтай думкай. І мы не будзем з гэтым звыкацца. Дзякуй вялікі. Алексей Дзекавіцкі, намеснік дырэктара Белсату, быў з намі ў студыі. Таксама на сувязі з Рагачоў Дзяніс Дашкевіч, партал Рагачоў онлайн. Дзякуй вялікі, спадарства. Тым часам нагадаю, што нашы каляжанкі знаходзяцца за кратамі ўжо 222 дні. Дзеўчынам патрэбная ваша падтрымка, таму заклікаю абавязкова пісаць ім лісты. Зноў вітаем нашых гледачоў на плошчы пераменаў. Час ад часу мы былі вымушаныя класціся на падлогу. Каб дайсці да крамы або прыпынку, некаторым жыхарам вёскі Стан трэба прайсці сапраўдную паласу перашкод. Застацца ў сухім абутку не атрымаецца. Переживаю за вас, но это не продлится вечно. У меня все будет хорошо. Это ведь не конец жизни. Жаль, что не могу написать много, но могу сказать, что мы все с этим справимся. Вот это комната, где, в общем, выросла Катя. Здесь Катины снимки. Мы знаходзімся на праспекце пераможцаў у Менску, дзе проста цяпер сабралася некалькі тысяч мірных дэманстрантаў. Это первый лист. Теперь вы видите, что мои слова не были пустым звуком. Я и правда не собиралась никуда уезжать.
Самое удивительное, что я не испытываю злости, обиды, жажды мести к тому, кто принял решение поступить так с нами, со мной. Моральное состояние спокойное, готовность ко всему. На пачатку 2000-х гадоў улады Беларусі зліквідавалі гуманітарны ліцэй імя Якуба Коласа, адзіны беларускамоўны ў краіне. Ліцэісты выходзілі з пікетамі, каб адстаяць сваю альма-матэр. З таго часу унікальная ўстанова адукацыі існуе неафіцыйна і працягвае выхоўваць таленавітых ды неардынарных асобаў. Сярод выпускнікоў ліцэю журналісты Франак Вячорка, Сцяпан Пуціла, Глеб Лабадзенка, актор Роман Падаляка, музыка Роман Арлоў, ды шмат іншых вядомых беларусаў. Мы пагутарылі са стваральнікам і кіраўніком Владзімірам Коласам пра залатыя часы ліцэю, сыход у падполле, жыццё пасля жніўню 2020-го і мары на будучыню. Мы ўзніклі на хвалі такого перабудовачнага рамантызму, калі было ўсё дазволена. Наш ліцэй, гэта, мы рабілі там, мы імправізавалі, мы рабілі новы змест адукацыі і новыя формы адукацыі. Наша пазіцыя была не просто запихивать веды, інфармацыю у гэтых дзяцей, у гэтых падлеткаў, як кажуць, не зважаючы на тое, ці гэта ім цікава, ці не, ці гэта ім трэба, ці не, а даць ім магчымасці самім неяк і абіраць нейкія накірункі, заглыбляцца ў нейкіх накірунках. І, што самае галоўнае, это і рэалізоўвацца. Яны рабілі нейкія тэатральныя пастаноўкі, яны рабілі капуснікі абсалютна геніяльныя, і ва ўсім у гэтым яны сябе праяўлялі, і ўсё гэта стварала вось гэтую атмасферу. І, безумоўна, ўсё гэта было па-беларуску. І, безумоўна, беларушчына это было тое, чым яны ганарыліся, чым яны былі адметныя. Безумоўна, кожны раз мы спадзяваліся, што будуць новыя выбары, будуць перамены. І не толькі мы пра гэта думалі, но і тыя, хто думалі, што з намі рабіць. Але ясна было, што у такім фармаце мы пры такой сітуацыі доўга не праіснуе. Гэтаму дню папярэднічала смерць Васіля Быкова. Ледзь не ў гэты ж, не ў дзень пахавання Быкова. Быў падпісаны дакумент аб ліквідацыі нашага ліцэя. Тое, што ліцэісты пачалі змагацца за сваю навучальную установу, вось гэта самая лепшая адзнака нашым выкладчыкам, усім нам. Это сведчыць пра тое, што недарэмна мы аддавалі гэтаму сваё жыццё. І, безумоўна, гэта не дала ліцэю загінуць. Страціў ён будынак, за якім мы таксама змагаліся, які мы з боем калісьці адваявалі. У якасці адукацыі мы нічога не згубілі, таму што выкладчыкі засталіся тыя самыя. І ўвогуле ліцэй застаўся, таму што бацькі і дзеці не хацелі разыходзіцца, хаця дзецям прапаноўвалі самыя лепшыя ліцэі, калі ласка ў ліцэй БДУ, там, ці яшчэ там, куды там нейкія прэстыжныя школы. Сышло чалавек 20 са 180, астатнія засталіся. Безумоўна, зараз нас менш, тым не менш ліцэй працуе і якасць адукацыі, у прынцыпе, тая самая. Ёсць праблемы з наборам вучняў, ёсць праблемы з конкурсам. Конкурс калісьці быў 15-16 чалавек на месца даходзіў, зараз ён, скажем, мягка так, меншы, тым не менш, на выхадзе пасля 4 гадоў існавання ў ліцэі нашыя вучні могуць смела глядзець у будучыню, яны з'яўляюцца добрымі студэнтамі, у іх ёсць добрыя перспектывы ў жыцці, і яны з'яўляюцца сапраўднымі грамадзянамі сваёй краіны. Гэта таксама вельмі важна, і шмат кім з іх мы ганарымся. Рома Падаляка, гэта вядучы артыст Купалаўскага тэатра, такая наша тэатральная зорка. Спадар Суша, які намеснік дырэктара нацыянальнай бібліятэкі. Шмат у нас на Белсаце народу. Вось тая самая Каця Ткаченка, наша выпускніца. Тут некага можна называць, некага можа і не варта сёння ў нашай сітуацыі тут у Беларусі называць, але ўсе іх ведаюць, гэтых нашых выпускнікоў. Аб'ектыўна зараз ёсць адток моладзі з Беларусі, і ён і будзе, і пры любой сітуацыі ён будзе, пакуль што.
Важна, каб у душы у кожнага чалавека была гэтая Беларусь. І рано ці позна ён прынясе карысць Беларусі. Хай будуць і ў Дзярждэпартаменце, і ў Кангрэсе штатаў беларусы, хай будуць ва ўрадах там Польшчы, Францыі, Германіі таксама беларусы. Хай будуць. Скарына таксама паехаў вучыцца ў Польшу і, як кажуць, асабліва нічога страшнага з гэтага не выйшла, наадварот. Паехаць вучыцца некуды за мяжу – гэта абсалютна нармальна, і гэта вельмі добра. Гэты досвед, ён развівае асобу. Безумоўна, тое, што адбылася ў жніўні, і пасля жніўня, і да жніўня мінулага года, гэта закранула шмат каго з нашых і былых выпускнікоў, і бацькоў, і настаўнікаў, і ліцэістаў. Як і ўсіх нас. Гэта вялікая трагедыя, гэта вялікае злачынства супраць беларускага народа. І гэта выпрабаванне, праз якое мы павінны прайсці, якое мы павінны вытрымаць. Але праўда на нашым баку. Спадзяемся ўсё ж такі на лепшыя часы, спадзяемся, што сітуацыя прыйдзе да нармальнасці зноў у нашай краіне. І зноў тыя каштоўнасці, дзеля якіх быў створаны гэты ліцэй, будуць каштоўнасцямі і для кіраўніцтва краіны, і для ўсіх беларусаў. І ліцэй тут, можна сказаць, як такі паказчык стаўлення да гэтых каштоўнасцяў, да мовы, да гісторыі, да беларускай тоеснасці, да беларускай культуры, да беларускай незалежнасці. А ўвогуле я кажу, што для мяне мара такая, каб ліцэй зрабіўся шараговай навучальнай установай. Каб такіх ліцэяў было шмат, і гэта і будзе вынікам рэформы нашай адукацыйнай сістэмы. А цяпер усё, што вы хацелі ведаць пра сектаральныя санкцыі еўразвязу, якія прынялі напярэдадні, да якія распачалі сваё дзеянне ад сёння. Ці не зусім ад сёння? Запытаем вядомага эканаміста Яраслава Рамунчука. Вітаю вас, спадар Яраславе. Вітанне, добрага вечара. Сапраўды, журналісты заўважылі цікавую акалічнасць, што аказваецца, што ўсе кантракты, заключаныя да 24 чэрвеня, будуць дзеяць да канца года. А калійная галіна, дык увогуле, магчыма, і не пацерпіць бліжэйшыя гады, бо там кантракты падпісваюцца адразу на некалькі гадоў. Ці так гэта? Ведаеце, я быў скептыкам, калі мне казалі пра сектаральныя санкцыі, не верыў, што гэта адбудзецца. Калі гэта адбылося, думаю, ведаеце, трэба прызнаць памылку. І еўрапейскі звяз упершыню казаў не пра рэалпалітык, не пра бізнес, не паліткарэктнасць, а так, ведаеце, адразу перайшоў Лукашенко ўсе чырвоныя рысы, і еўразвяз урэшце рэшт адказаў адэкватна. І што аказалася? І ведаеце, гэта такое расчараванне, што я сёння сяжу і думаю, а што гэта было? Навошта гэта было назваць сектаральнымі санкцыямі? Таму што, ведаеце, нафтапрадукты нельга, але паліва, там і дызель можна. Калійнае ўгнаенне нельга, але калі гэта іншы код, то можна, а калі заключаны дамовы на год, на 2, тады таксама можна. Што гэта за дзіркі такія, што гэта за рэшато такое, чаму такі падыход. І гэта шмат, як кажуць, гара радзіла мыш. Так, маральнае суджанне, так, захвочванне таго, каб Лукашенко выканаў патрабаванні пра пратэсных сілаў, але зноў чакаць, што гэтыя санкцыі прымусяць Лукашенко быццам ісці на выкананне тых патрабаванняў, я б не стаў. Калі б яны рэальна былі сектаральнымі, тады гэта можна было параўнаць з тым, што беларуская эканоміка магла бы згубіць больш за 10% ВУПу. А ў гэтым стане, ведаеце, я нават не памылюся, калі скажу, што па ітогах гэтага года Лукашенко скажа: бачыце, 4-й пакет санкцыяў быў, а экспорт Украіны еўразвязу вырас амаль на 70%. Такая парадаксальная сітуацыя пасля так званых сектаральных санкцыяў. Разам з тым вы заўважылі, што там не ўзгадваецца бензін і дызпаліва, а эканаміст Леў Львоўскі заўважыў, што там прысутнічае код 2710, і па гэтым кодзе Беларусь наэкспартавала ў 2019 годзе ажно на 5 мільярдаў 200 мільёнаў долараў, і што гэта акурат датычыць гэтых нафтапрадуктаў.
Ведаеце, вось калі мы кажам пра Беларусь і беларускі экспартны патэнцыял, нагадаю, што ў 2009-2011 годах у нас былі распушчальнікі, разбаўляльнікі, якія былі той схемай, якая выкарыстоўвалася для таго, каб не плаціць падаткі, пошліны ў расійскі бюджэт, і гэта добра спрацавала. Калі Еўрапейскі звяз думае, што праз гэтыя коды нешта можна абрынуць, застапаваць, не пусціць, ён вельмі памыляецца, недооцэньвае той вопыт, які маюць беларускія, расійскія міжнародныя кантрабандысты. Так што гэта зноў нам казалі адно тым людзям, якія думалі, што вось гэтыя санкцыі прымусяць Лукашенка да таго, каб і выпусціць палітвязняў, і сесть за стол перамоваў. А па факту рэалпалітык зноў аказаўся вышэй за ўсё, і вось тыя людзі, якія маюць камерцыйныя сувязі з Беларусю, яны пераканалі юрыстаў Еўразвязу менавіта так сфармаваць так званыя сектаральныя санкцыі. Вы кажаце, што напрыканцы года Лукашенко, магчыма, нават заявіць пра тое, што экспарт у Еўрапейскі звяз вырасце па выніках году. Аднак як увогуле санкцыі, якія былі ўведзены, да прыкладу, у адносінах да Менскага аўтамабільнага заводу альбо Белазу, адаб'ецца на саміх працаўнікоў? Ці гэта паўплывае нейкім чынам на заработную плату іхную? Як вы лічыце? Ну, безумоўна, калі, напрыклад, так МАЗ прадае не многа, але прадае нешта ў краіны Еўразвязу, прадае таксама ў Украіну, не ведаю, ці Украіна далучыцца да гэтых санкцыяў. Вось, і тут так будзе дзірка, будзе выключэнне беларускіх вытворцаў з еўрапейскага рынку, і зноў гэта, калі мы на мэтай санкцыяў так званых сектаральных з'яўляецца правы чалавека і вось звальненне палітвязняў, а мы тут кажам пра нейкія там заробкі МАЗу, Белазу і іншых прамысловых прадпрыемстваў, ну скажуць, добра, там Расія нам дасць 3-5 мільярды даляраў, надрукуем грошы, возьмем у Китая таксама нейкія там у арабаў і перацерпім. Справа ў тым, што сёння месседж, які пашле Лукашенко сваёй сілавой структуры, глядзіце, мы ваюем, мы кажам адкварта пра вайну, і вось еўрапейцы вось менавіта толькі так нам адказалі. Так што наша правда на нашай старане, а ўсе барацьбіты, усе змагары, як кажа Лукашенко, пойдуць альбо пад плінтус, альбо будуць закатаны в асфальт. І для Лукашенка гэта будзе год-два для таго, каб скончыць гэту брудную справу. Спадар Ярославе, а якую ролю будзе адыгрываць Расія? Ці будуць расійскія нафтавыя кампаніі увязваюцца ў эту гульню? Бо і так вядома ўжо пра тое, што пастаўкі на нафтан знізіліся, і ці тут пацерпіць нейкім чынам Расія ад гэтых еўрапейскіх санкцыяў, уведзеных супраць Лукашэнкі і рэжыму? Калі ў 2014 годзе былі санкцыі супраць Расіі ў Еўразвязу, і таксама і Расія ўвяла санкцыі, і казалі, ну вось, Расія таксама будзе адказваць, і гэта прымусіць да нечага Расію. Ведаеце, Расія мае магутныя магчымасці кантрабанды з-за ўсяго свету, і таксама еўрапейскія вытворцы ўдзельнічалі ў гэтым, і беларускія таксама памагалі ім. Так што, ведаеце, калі няма вось такога ізаляцыйных санкцыяў, якія было свайго часу супраць Паўднёвай Афрыкі з апартаідваў, калі, напрыклад, Іран санкцыі нафтапрадукты вельмі балючыя, і то ён кантрабанда гандляваў з танкераў нафтай сваёй, Ірак таксама гэта было, то ў Беларусі, Расіі, калі шмат партнераў і шмат вось такіх легальных спробаў уводзіць, экспартыраваць менавіта нафтапрадукты, то я не бачу тут будуць нейкія стрэлы, так? Напрыклад, кантрабанда папіросаў, напрыклад, альбо тавараў у Расію. Там ловяць кожную там 100-ю фуру. Ну так, гэта так паказаць, што гэта працуе. Але буйныя гульцы, вось гэты буйны бізнес, ён дамовіцца і з сілавікамі, і, на жаль, наступствам менавіта вось такога рэжыму санкцыяў будзе крыміналізацыя дзяржаўных органаў кіравання, таксама крыміналізацыя бізнесу, таму што гэта будзе такая ўжо дзяржаўна-прыватнае партнерства для таго, каб пераадольваць санкцыі і прадаваць гэтыя тавары ў Еўропу і ў іншыя краіны свету. Спадар Ярославе, калі вельмі коротка, калі ўсё ж такі гэтыя санкцыі ніякім чынам не закранаюць інтарэсаў беларускай эканомікі, чаму ўсё ж такі чыноўнікі дзяржаўныя і сам Александр Лукашенко пішыць, верашыць з усіх вуглоў, што мы пакажам Еўропе, што так з намі нельга, і пусцім нелегальных мігрантаў, і адкажам сіметрычна. Чаму такія вось заявы гучныя?
Не, ён піша, не, безумоўна, санкцыі будуць адаб'юцца. Нават сам Міністэрства эканомікі кажа пра 3%. Але мы казалі пра тое, што калі гэта сектаральныя санкцыі былі бы, то уплыў гэтых санкцыяў быў бы радыкальна іншы. 3% ён яшчэ перажыве, а вось тая істэрыка, тыя там генеральскія пагоны трэба адзець, ваеннае становішча, гэта для таго пакантраляваць сваю номенклатуру, сваіх сілавікоў. Ён кажа, супраць нас вайна, ён перабольшвае магчымасці развязу і жорсткасць санкцыяў для таго, каб сказаць, ведаеце, мы такія моцныя, што мы гэта перадольваем. Менавіта таму трэба, вось як кажуць, НАТО на нас нападзе, таму трэба вось бараніцца. І мы 25 гадоў бараніліся супраць НАТО, і наша перамога ў тым, што НАТО нас не напала. А тое, што НАТО нават не збіралася, аб гэтым ніхто не будзе казаць. Так і тут з санкцыямі. Мы, Еўрапейскі звяз на нас напаў на Расію, таму да Расіі давай грошы, людзі падкароўцеся мяне, таму што я адзіны чалавек, які ратуе незалежнасць. Напаў рублём. Рэчышчы гэтага вось гучаць гэтыя словы. Ну, атрымоўваецца, што ўсё ж такі пра вайну эканамічную першую чаргу вядзецца гаворка з вуснаў Александра Лукашэнкі. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Ярослав Романчук, вядомы эканаміст, быў з намі на відэасувязі. Мы працягваем тэму вось працоўнага уздзеяння санкцыяў, калі можна так сказаць, на працоўны рух. Аднак, вяртаючыся ўсё ж такі да падзеяў крыху ранейшых, незаконна звольненыя з беларускіх прадпрыемстваў удзельнікі пратэставых маршаў і страйкавых рухаў працягваюць судзіцца з працадаўцамі, што, зразумела, ва ўмовах сучаснай Беларусі бессэнсоўна. Дасведчанага бурыльшчыка скважынаў на прадпрыемствах Беларусьнафты Юрыя Шчучко адпаведныя ўнутраныя органы яшчэ і націснулі настолькі, што ён вырашыў пакінуць краіну адразу ж пасля свайго апошняга вызвалення. Цяпер Юрый звярнуўся па статус уцекача ва ўкраіне, пра што распавёў нашай кіеўскай карэспандэнцыі Ирыне Кананенцы. Я приехал из Республики Беларусь 30 сентября 2020 года. Границу пересекал я пешком между пунктами пропуска Новая Гута и Новые Яриловичи. Жил в городе Речице Гомельской области. Работал в ПО «Беларуснефть» бурильщиком скважин на нефть и газ. Страну я покинул ровно через сутки после того, как я был выпущен из ИВС города Речица, где отбывал очередные сутки. Вторая моя отсидка была 14 суток по 2 административным делам 23-34. И было в отношении меня, я был допрошен по уголовному делу в качестве обвиняемого за оскорбление сотрудника милиции в социальных сетях. Это вызвано было тем, что 13 сентября, в воскресенье это было, был сюжет из города Жодино, где сотрудник ГАИ ударил женщину в лицо. Просто так взял, нормально, она его снимала на телефон и ударил. Если честно, я очень сильно разозлился, я человек эмоциональный. Сразу на нем мне дали 10 суток за прошлые мои все. То есть я ходил на все марши, и видеоматериала у них хватало. И они начали по прошлым видеоматериалам мне просто накидывать сутки. И все. Первые 5 суток мне не давали передач, не давали моих таблеток, которые я принимаю. То есть сидел я в одиночке. На 9-е сутки я написал на имя прокурора, скажем так, заявление на то, что я буду объявлять голодовку, если они начнут меня выводить на прогулки. Потому что не выводили никого, ну, ни меня, ни уголовных. Ну, честно говоря, поголодал я недолго, 2 суток всего, и они начали делать это. Узнали в конторе управления по повышению нефтеотдачи пластов. Меня вызвали в отдел кадров, я приехал. Мне сказали, что мы тебя возьмем на работу, но они не могут не взять. Законодательство такое. Но тебе надо съездить в управление отдела кадров всего объединения и лично побеседовать с начальником отдела кадров всего производственного объединения «Беларуснефть» Ольгой Федоровой. Я сказал, что я никуда не поеду. Это, скорее всего, была какая-нибудь
учебно-воспитательная беседа, чтобы я сказал, что я больше не буду участвовать, я буду сидеть дома тихо, как мышка. Были ребята, которые были задержаны, в принципе, в первые дни. Насколько я знаю, в последующем их уволили. Те ребята, которые 26 октября вышли на общереспубликанскую забастовку из управления геофизических работ, были уволены в тот же день. Сразу после выхода я понял, что мне надо покидать территорию Республики Беларусь, потому что сидеть я не хочу. А страшно было? В какие-то моменты, да, конечно. Я живой человек, я понимаю, что в 4 стенах находиться вообще как бы не очень принятно. Ограничение свободы, ты понимаешь, что это реальная мера наказания. И мне повезло в том плане, что 29 сентября Украина отменила из-за ковида запрет на въезд граждан из Республики Беларусь именно. 29-го я вышел, 30-го с утра я еще успел оформить все юридические дела, там переписать на родственников все движимое и недвижимое имущество. И потом просто вызвал такси, доехал, да, за 50 рублей белорусских, там пересек ее пешком. Потом я еще задумывался, что мне делать, ВНЖ по волонтерству, либо там какие-то уже, принимать статус беженца. Как бы с одной стороны ВНЖ неплохо, потому что ты не ограничен в передвижении. Ты можешь покинуть территорию Украины, поехать в ту же Польшу, и к тебе не будут применяться никакие там штрафные санкции. Но с учетом того, что наше государство использует различные методы доставания, там, чтобы достать тебя из другого государства, сделать тебе хуже, я решил податься на беженство из-за этого все-таки, то есть попросить дополнительную защиту у государства Украины. Я знаю, что на меня завели дела по факту экстремизма там, и прочим, там их уже штук 4, по-моему. Справочка вот такого вида. Довідка про звернення за захистом в Украине. Наверное, в течение 1,5 месяцев я получил справку о том, что я легально нахожусь на территории Украины. И теперь могу не волноваться за то, что меня там по какому-нибудь запросу выдадут куда-либо. Это главное, это безопасность. Да, я теряю в некоторых правах, там право выезда, право работать, пока мое дело рассматривается. Зато я на 100% обезопасен. Сколько надо ждать? Я знаю, что ВНЖ по волонтерству – это самый быстрый, самый простой. Это в течение месяца сделать могут, ВНЖ по волонтерству. Согласно вот этой программе, мне сказали, что это может длиться от полугода до 2 лет. Опять же, хочу ли я просто дополнительную защиту, либо получить именно права беженца. Наверное, мы все в чем-то ошибались. В тактике своих действий. Кто-то начинал говорить, что можно диктатора скинуть мирным путем, но так не бывает. Я всегда считал, что добро должно быть с кулаками. Меня называли провокатором. Потому что мы идем мирно, вот у нас цветы, и там все испугаются и убегут. Так не бывает, к сожалению. І працягваем санкцыйную тэму, і ўжо зараз з намі на сувязі дарацца Святлана Ціхановская, Франак Вячорка. Вітаю. Добрый вечер. Франак, некалькі хвілінаў таму мы размаўлялі з эканамістам Ярославам Рамончуком. Ён скептычна паставіўся да гэтых сектаральных санкцыяў еўразвязу, заявіў, што яны не такія моцныя, не будуць мець моцнага ўплыву, бо і кантракты нібыта заключаныя да канца года будуць дзейнічаць. І, напрыклад, пра экспарт нафтапрадуктаў там не ідзе канкрэтная гаворка. Ці маюць яны на мэце ўсё ж такі эканамічна нейкі ўплыў, ці ўсё ж такі это у першую чаргу іміджавае пытанне для Александра Лукашенко? Я думаю, что все одразу. Тут и іміджавае пытанне, і рэальныя эканамічныя страты. Ясна, што яны моцна удараць не столькі па Лукашенку асабіста, колькі па кашальках
па так званых чырвоных дырэктарах, якія кіруюць дзяржпрадпрыемствамі, ну і ударыць у цэлым па стабільнасці сістэмы і па лаяльнасці тых, хто падкормлівае гэты рэжым і корміцца з яго кармушкі. Магчыма, там ёсць лазейкі. Гэтыя лазейкі мы пастараемся з еўрапейскімі калегамі закрыць. Лазейкі і ў справе продажу калійных угнаенняў і нафтапрадуктаў. Але ў любым разе трэба разумець, што гэта беспрэцэдэнтныя санкцыі. Такія санкцыі не ўводзіліся ніколі супраць Лукашэнкі. Такія санкцыі ў прынцыпе еўразвязам уводзяцца вельмі рэдка. І я думаю, што гэта вынік вялікага вычыну беларускага народу, вось гэтага 10-месячнага пратэсту, але таксама і моцнай кансалідацыі дзяржаваў Еўрапейскага звязу і іх супольнай каардынацыі з Злучанымі Штатамі Амерыкі, Великабрытаніяй і Канадай. Многія вось акурат задаюцца пытаннем, ці здольныя эканамічныя сектаральныя санкцыі зрынуць рэжым Лукашэнкі. Аднак пытанне не ў гэтым. Ці могуць яны ўвогуле нейкім чынам падштурхнуць да пратэставай актыўнасці ўнутры самой Беларусі, і ці не лічыце вы, што яны былі прынятыя запозна і што максімальны эфект яны бы атрымалі, калі былі прынятыя ў жніўні летась? Ну, гісторыя не любіць умоўнага ладу. Калі бы, можна бясконца разважаць. Галоўнае, што яны прынятыя цяпер, прымае іх не дэмакратычныя сілы, не офіс Святланы Ціхановскай, а прымаюць краіны Еўразвязу. Іх інтарэсы былі напрасткі парушаныя захопам самалёту Ryanair. Менавіта гэты факт, гэты інцыдэнт каталізаваў многія працэсы, якія і так наспявалі на Захадзе. Многія людзі, многія палітыкі, прэм'ер-міністры і міністры хацелі пакараць Лукашэнкі, але не было еднасці. Вось гэты захоп самалёта 23 траўня, ён пераканаў усіх, што Лукашэнку перавыхаваць немагчыма. Я думаю, што гэта не апошняя санкцыя. Я думаю, што нас чакае 5-й пакет. Я думаю, што будзе пашыраны істотна спіс асобаў і кампаніяў. Ну і наўскідку, я думаю, што жнівень-верасень гэта будзе прыкладныя даты абвяшчэння 5-го пакету, але таксама і Злучаныя Штаты Амерыкі рыхтуюць вялізны пакет санкцыяў. Гэта будзе беспрэцэдэнтны набор абмежавальных захадаў не толькі супраць прадпрыемстваў, як было раней, але і цэлых сектароў эканомікі. І акрамя прамога ўздзеяння на канкрэтныя лукашэнкаўскія прадпрыемствы і алігархаў, яны ўжо будуць мець таксама і пабочны эфект. Многія іншыя кампаніі, якія супрацоўнічаюць з дзяржкарпарацыямі, прадпрыемствамі Лукашэнкі, не змогуць больш гэтага рабіць. Апошнімі тыднямі, Франак, вядуцца размовы пра гандаль палітычнымі вязнямі. Вось і Рамана Пратасевіча разам з ягонай сяброўкай Софіяй Сапегай перавялі пад хатні арышт. Ці спрацуе і сёлета вось гэтая схема? Вызвалілі пару-тройку палітычных вязняў, і Еўрапейскі Саюз што робіць? Скасоўвае гэтыя санкцыі. Не спрацуе, няма шансаў, ніхто ўжо не купіцца на гэты блеф, гэты трук Лукашэнкі. Яно пракаціла ў 2006 годзе, у 2010, калі былі скасаваныя санкцыі, абменьвалі палітычных вязняў пачкамі. Частку вызвалялі, частку і ўзамен адмянялі санкцыі. Гэтым разам гэта не пройдзе. Гэтым разам ёсць кансэнсус і поўнае разуменне, што Лукашэнку трэба пакараць. Барэль падчас сустрэчы міністраў замежных справаў Еўразвязу сказаў, што пункт незвароту ўжо пройдзены. Кожны міністр сказаў, што мы шмат гадоў памыляліся наконт Лукашэнкі, але цяпер прыйшоў час яго пакараць. Я думаю, што у бліжэйшыя месяцы у Лукашэнкі будзе стаяць цвёрды выбар. Альбо выпускаць усіх, альбо пагаджацца на новыя выбары, так ці інакш рабіць саступкі. А гэта, магчыма, натхніць беларусаў вярнуцца на вуліцы гарадоў. Ведаеце, можа здарыцца так, што проста беларусы выйдуць, і іх ніхто не будзе затрымліваць, спыняць і арыштоўваць. І гэта будзе той пераломны момант X, калі вся сістэма пачне валіцца. І гэта можа адбыцца ў любы момант. Калі гэты працэс будзе запушчаны, то развал сістэмы можа адбыцца вельмі хутка. У нас не так шмат часу застаецца ў эфіры, Франак, аднак ёсць фактары Расіі. Ці ёсць сілы, памкненні, жаданні, на ваш погляд, а таксама грошай, каб укладаць у Лукашэнку вось у гэты час, пакуль Еўразвяз уводзіць гэтыя жорсткія санкцыі супраць Менску?
Расія не будзе фінансаваць Лукашэнку доўга. Калі Лукашенко пачне тануць, Расія не будзе яго выцягваць сваім выратавальным колам фінансавых уліванняў і крэдытаў. Я думаю, што ў Маскве таксама разумеюць. Зараз яны дзейнічаюць па інерцыі. Ну як жа так? Мы шмат гадоў улівалі мільярды ў Лукашэнку, а як жа зараз яго не падтрымаць? Але я думаю, ўсё больш і больш там ёсць разуменне, што ягоны час сышоў, гадзіннічак цікае, і трэба неяк з гэтым мірыцца. У Расіі няма сваёй іншай сілы, акрамя Лукашэнкі. Таму трэба зрабіць усё магчымае, каб Расія просто прыняла волю беларускага народа. А воля беларускага народу – гэта станавіцца дэмакратычнай дзяржавай і праводзіць свабодныя выбары, дзе ўсе змогуць узяць роўны ўдзел. Я думаю, што і для самой Расіі гэта будзе таксама выгадна ва ўсіх сэнсах. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Франак Вячорка, дорадца Святланы Ціхановскай, быў з намі на відэасувязі. І напрыканцы выдання «Ставім спадарства» пытанне: ці спадзяецеся вы на паляпшэнне свайго жыцця? Калі не, то чаму? А калі так, то з чым звязваеце свае надзеі? Жыхары Менску даюць свае адказы. Ну а я, Віталь Бабін, дзякую вам за ўвагу, за тое, што былі цягам гадзіны з намі. І, конечно ж, усяго добрага вам і да сустрэчы ў наступных эфірах. Улучшения в первую очередь хочется, чтобы в стране улучшения были. Стабильности хочется, чтобы дети спокойно ходили. Ну а так, конечно, хочется выйти спокойно на улицу, прогуляться, чтобы никто себя не дергал. Несколько дней назад приехал из Нью-Йорка. Я почти 5 лет не живу в стране. Меня очень сильно все это тревожит. И мне очень сложно говорить о каком-то будущем до тех пор, пока существует та власть, тот режим, который сейчас есть. До тех пор, пока мы связаны с Россией. До тех пор, пока, так скажем, диктатура одной страны поддерживает диктатуру другой страны. Только одна причина – это возможность, чем возможно связано улучшение, это ожидаемая смена власти. Надо начать ценить людской ресурс. У нас огромное количество перспективных молодых людей, и не только молодых, любых. Ресурсы, которые действительно чего-то стоят. Чем у нас лучше станет? Со сменой власти обязательно, в обязательном порядке, иначе ничего не будет хорошего. Ну, я надеюсь, что мы все скоро вздохнем хорошо, свободно и будем жить себе и радоваться жизни. Я же всю жизнь, вот мне 60 лет, да, у нас то перестройка, то еще что-то. Господи, да когда же это мы уже заживем нормально? Боже мой. Ну, вот хочется хотя бы сейчас. Я хочу идти и не бояться ничего. Самое страшное сейчас. У нас нет, мы лишены безопасности, нормальной жизни. В связи со всякими этими хапунами. Все перемелится, потому что на чьей стороне правда, тот и побеждает, в конце концов. Вот поэтому я думаю, что все будет замечательно. Как оно повернется, в каком направлении пойдем, дело такое неоднозначное. Но я думаю, все будет хорошо. Я позитивно смотрю в будущее. До конца года ничего хорошего не будет, а в следующем году мы должны выйти. Нет, ничего хорошего в ближайшее время не ожидаю. В связи с тем правительством, которое правит нашей страной. От него я ничего хорошего не жду. Всегда после хороших каких-то очень плохих вещей всегда идет рассвет, и все будет очень замечательно. Вітаю, шановне спадарства, з вами Ярослав Стешик. У эфіры «Аб'ектыў». Давайте разам падсумуем найважнейшыя вынікі гэтай пятніцы. Палітвязні ўзамен на зняцце санкцыяў. Акрамя еўразвязаўскіх санкцыяў, вялікі пакет санкцыяў рыхтуюць Злучаныя Штаты Амерыкі. Гэта будуць і сектаральныя санкцыі, і асабістыя фінансавыя санкцыі. І спробы абысці абмежаванні. Остается еще этот козырь, связанный с наркотрафиком, что Беларусь будет пропускать просто наркотики. Солнце скварить, Беларусь горить. Прячемся, где похолоднее. Даже в бане сижу.
Беларускія і расійскія дзяржаўныя прапагандысты называлі блогера Романа Пратасевіча асабліва небяспечным тэрарыстам, баевіком, які ваяваў на Донбасе на баку Украіны і гэтак далей. І гэтым апраўдвалі прымусовую пасадку ў Менску авіярэйсу Афіны-Вільня. А сёння аказалася, што Роман Пратасевіч разам з дзяўчынай Соф'яй Сапегай пераведзеныя пад хатні арышт. Аднак спадзевы, што пад хатні арышт перавядуць і нашых журналістак, не апраўдаліся. Ірына Адарфійчук. Медыі ды аўтобусы з цёмнымі вокнамі. Пра незвычайную актыўнасць для жаночай калоніі ў Гомлі, дзе ўтрымліваюць нашых каляжанак Дар'ю Чульцову і Кацярыну Андрэеву, паведаміў сёння Рагачоўскі рэгіянальны партал. Для онлайнера падзею пракаментавала прэсавая сакратар Міністэрства ўнутраных справаў. Што датычыць наяўнасці мікрааўтобуса журналістаў папраўчай калоніі нумар 4 Гомля, то тэлебачанне прыехала на адкрыццё рэабілітацыйнага цэнтру «Давер» для асуджаных жанчын. Навіна пра гэта размешчаная ў нас на сайце. Між тым, пад хатні арышт сёння перавялі Соф'ю Сапегу и Романа Пратасевича, дозволили им и побачиться с родными. Вчера действительно состоялась встреча Софии со своими родителями, с мамой и с отчимом. Встреча произошла в городе Минске в хорошей непринужденной обстановке в минском ресторане. Их по времени никто не ограничивал. Встреча произошла с разрешения органов предварительного расследования. С Романом Пратасевичем смогла сустрэцца ягоная сестра. Какая-то беседка была или что-то такое где-то там на природе, дали даже увидеться. Но это было постоянное наблюдение третьих лиц. Ну, вы понимаете, о ком я говорю. Информацию про измененную для Сапеги ды Пратасевича меру стрымання подтвердил у своим телеграм-канале следчы комитет. Абвінавачаныя даюць паслядоўныя прызнаўчыя паказанні, і ў адпаведнасці з заканадаўствам яны раней звярнуліся з хадайніцтвам пра заключэнне дасудовага пагаднення аб супрацы са следствам. Абвінавачанняў з затрыманых не знялі. Іх трымаюць у здымных кватэрах пад сталым наглядам. Но вы должны понимать, что Рома там не один. Это 24/7 наблюдений. Бацькі Романа перакананыя, што выкрываныя ў двукосці фільмы з ягоным удзелам працягнуць здымаць і дэманстраваць у дзяржаўных медыях. Адвакат Софьи чакае працягу следчых дзеянняў. Будет расследоваться уголовное дело, после чего будет принято какое-то процессуальное решение. Либо о направлении дела в суд, либо о прекращении уголовного преследования, либо о передаче уголовного дела в Российскую Федерацию для производства следственных действий. Затрыманне Романа Пратасевича і Соф'і Сапегі, дзеля якога ўлады Беларусі месяц таму перахапілі рэйс авіякампаніі Ryanair, не толькі выклікала міжнароднае абурэнне, але і паскорыла прыняцце эканамічных санкцыяў. Палёгку ва ўтрыманні Сапегі ды Пратасевича штаб Святланы Ціханаўскай лічыць новай спробай рэжыму дамовіцца з Захадам, як гэта адбывалася ўжо неаднаразова. Я думаю, што наіўных не засталося. Ніхто гандлявацца з Лукашэнкам не будзе. Кожны міністр ў развязу. Злучаныя Штаты Амерыкі і Великабрытанія выдатна разумеюць, што Лукашенко хлусіць. Але змяненне меры стрымання, прынамсі для дваіх пераследаваных, азначае, што сітуацыя ў Беларусі выйшла на новы этап, думае Франак Вячорка. Бо пасля шматмесячнага закручвання гаек Лукашенко вымушаны рабіць саступкі. Наперадзе чарговае пашырэнне санкцыяў. Акрамя еўразвязаўскіх санкцыяў, вялікі пакет санкцыяў рыхтуюць Злучаныя Штаты Амерыкі. Это будут и сектаральные санкции, и особистые финансовые санкции. Я думаю, что Злучаным Штатам магчыма спатрэбіцца больш часу, але гэты пакет, які рыхтуюць Штаты, ён будзе нашмат мацнейшы за ўсё тое, што было раней. Патрабаванні ж беларусаў у справе палітвязняў застаюцца нязменнымі. Вызваленне ўсіх, і 507 прызнаных, і некалькі сотняў яшчэ не прызнаных, але таксама пакараных за палітычную пазіцыю. Ірына Дарафійчук, Белсат. Генпракуратура накіравала ў Верхоўны суд справу чальцоў Каардынацыйнай рады Марыі Калеснікавай і Максіма Знака. Упершыню стала вядома, што канкрэтна ім ставяць у віну. Іх абвінавачваюць у змове з мэтаю захопу дзяржаўнай улады, стварэнні экстрэмісцкага фармавання і закліках да дзеянняў, накіраваных на прычыненне шкоды нацыянальнай бяспецы. Это важно, потому что это первый в истории случай независимой Республики Беларусь, когда заведены дела по этим уголовным статьям, когда будет суд. Это своего рода прецедент, поэтому, опять же, важно, чтобы он был как можно более публичным.
Паводле следства Марыя Калеснікава і Максім Знак уступілі ў таемную змову з мэтаю захопу дзяржаўнай улады неканстытуцыйным шляхам. Размеркавалі ролі і прыступілі да выканання злачынства. Пазіцыянавалі сябе прадстаўнікамі пераважнай большасці грамадзянаў Беларусі. Публічна заяўлялі пра перамогу на выбарах Святланы Ціханаўскай. Казалі, што народ Беларусі страціў давер да ўлады, а сама ўлада слабая. Паведамілі аб стварэнні каардынацыйнай рады для перадачы ўлады, пераадолення палітычнага крызісу, устанаўлення згоды ў грамадстве і абароны незалежнасці Беларусі. Максіму Знаку і Марыі Калеснікавай пагражае да 12 гадоў зняволення. Пакуль невядомая ні дата, ні суд, у якім будзе праходзіць працэс. Еўразвяз працягнуў сектаральныя санкцыі супраць Расіі, уведзеныя за анексію Крыму і вядзенне гібриднай вайны ў Донецкай і Луганскай вобласцях. Сёння ж расійскае міністэрства замежных справаў заявіла, што Масква падтрымае Александра Лукашэнку, каб разам супрацьстаяць амерыканскім і еўрапейскім санкцыям ды каляровым рэвалюцыям. Афіцыйная Масква заяўляе, што Еўразвяз спрабуе ўмяшацца ва ўнутраныя справы Беларусі. Расія застаецца практычна адзіным шляхам, праз які рэжым Александра Лукашэнкі будзе спрабаваць абысці сектаральныя санкцыі Еўразвязу. Діяна Радкевіч. Сектаральныя санкцыі прынятыя, але ёсць дзве гаворкі. Падпісаныя да сёння дамовы застаюцца ў сіле. Напрыклад, яшчэ 1,5 года працягнецца экспарт угнаенняў праз порт у Клайпедзе. Будзе час, каб знайсці парты ў Расіі. Радыкальнага змяншэння тэмпаў экспарту тавара ў гэтым годзе я не мяркую не будзе, таму што трэба ж выканаць абавязкі. Абавязкі могуць быць гадавыя, паўгадавыя, двухгадавыя. Другая агаворка – экспарт асноўнага тыпу калійнага угнаення працягнецца. У рашэнні аб забароне экспарту не ўключылі хларыд натрыю з утрыманнем аксіду калію ад 40 до 62%. Міністр замежных спраў Літвы Ландсбергіс адзначыў, што сектаральныя санкцыі ў дачыненні да калійнай галіны будуць паступовыя. Можа быць, это акурат і мелася на ўвазе, што спачатку будзе зачэплена нейкая пэўная частка угнаенняў, пасля будзе наступная. Агулам санкцыі мусяць абмежаваць імпарт у Беларусь тэхналогіяў, якія можна выкарыстаць для маніторынгу ці перахопу інтэрнэту і тэлефоннай сувязі. Таксама пад забарону трапяць тавары падвойнага прызначэння для вайсковага выкарыстання, інгрэдыенты для тытунёвых вырабаў. Абмежаванні ёсць і ў экспарце з Беларусі нафтапрадуктаў, калійных угнаенняў, у доступе ўраду Беларусі на фінансавыя рынкі Еўразвязу. Еўрапейскаму інвестыцыйнаму банку забаронена фінансаваць праекты дзяржаўнага сектару Беларусі. Эканаміст даследчага цэнтру Бірок Леў Львоўскі падлічыў, што эфект ад санкцыяў можа прывесці да 7% падзення ВУП. На ранейшае ж абмежаванне скардзіцца Белавія, якая штомесяц губляе больш за $10 мільёнаў. А МЗС Беларусі ў сённяшняй заяве праводзіць паралелі з пачаткам вайны. Пасля вераломнай сумеснай атакі 22 чэрвеня 2021 году з боку восі Еўразвяз, ЗША, Великабрытаніі і Канады на беларусаў, на працоўныя калектывы нашых прадпрыемстваў, бізнесоўцаў, журналістаў, а таксама дэпутатаў толькі за тое, што яны выказваюць уласнае меркаванне, было цалкам зразумела, што будзе зроблена новая дарэмная спроба паступова душыць нашых грамадзянаў. Наш эксперт лічыць, што гэткая рыторыка не вынік страху перад санкцыямі, а спроба паказаць гатовасць да барацьбы з Захадам. Яны бы былі эфектыўныя тады, калі бы 500 палітзаключоных выйшлі на волю, калі пачаўся дыялог і пачала быся гуманізацыя зноў Беларусі. Калі справа толькі аб тым, эфектыўнасць, якія паказчыкі будуць у эканоміцы, то я нагадаю, што за 4 месяцы гэтага года экспарт тавараў у Еўразвяз узрос больш, чым за 85%. Рэжым абяцае адказаць на абмежаванне Еўропы сваімі санкцыямі. Прадэманстраваць іх абяцае ўжо праз 2 тыдні. Такіх сур'ёзных механізмаў, які беларускі бок не выкарыстоўваў, уже практычна няма. Конечно, застаецца яшчэ гэты козырь, звязаны з наркотрафікам, што Беларусь будзе прапускаць проста наркотыкі праз мяжу, ці нелегальная міграцыя, можа быць забарона імпарт асобных тавараў. Акрамя таго, пагражаюць знішчэннем грамадзянскай супольнасці, ціскам на літоўскія ды польскія бізнесы, якія працуюць у Беларусі. Але палітолог лічыць, што ў Еўразвязу механізмаў супрацьстаяння значна больш. Діяна Радкевіч, Белсад.
У судзе Рэчыцкага раёну пачаўся крымінальны працэс над пенсіянеркаю Людмілою Хлусевіч. Жанчыне 65 гадоў. Яе вінавацяць у абразе міліцыянта Жарыкава. У інтэрнэце пад допісам пра гэтага Жарыкава, звязаным з паслявыбарчым міліцэйскім гвалтам, Людміла Хлусевіч напісала адно слово, якое сілавікі палічылі абразлівым. Я вот именно имела в виду милицию, всю милицию. Они нас не защищают, они нас только умеют наказывать, бить, уничтожать. Вот это я имела в виду на своих эмоциях. Но не именно на этого человека, который даже его не знаю, ни фамилию не видела. Всех благодарю, всех людей, которые мне писали. Они меня продлевают мою жизнь. Я хочу жить и буду жить до светлого дня и свободной Беларуси. Як сцвярджае прокурор Гародная, напісаўшы слова «тварь», Людміла Хлусевіч прынізіла аўтарытэт, гонар і годнасць прадстаўніка ўлады. Падсудная на працэсе адзначыла, што гэта лексема літаратурная. Суддзя Кацуба пацікавілася, ці праўда, што абвінавачаная пакідала перадсмяротную цыдулку. Пенсіянерка, хворая на анкалогію, пасля ціску і допытаў сапраўды напісала адпаведны ліст. Суддзя прызначыла псіхіятрычную экспертызу. Працяг працэсу праз 2 месяцы. У Москве 4-й дзень запар рэкордная смяротнасць ад каронавіруса. Там з панядзелка ўсе арганізацыі мусяць не менш за 30% работнікаў перавесці на аддалены рэжым працы. Каб супрацьстаяць распаўсюду хваробы, абавязковую вакцынацыю ўвялі 11 рэгіёнаў Расіі. Пры гэтым мясцовыя ўлады скардзяцца на дэфіцыт вакцыны ад COVID-19. Улады Беларусі таксама заахвочваюць людзей прышчапляцца. Сёння ў Менску мусілі пачаць працу дадатковыя пункты вакцынацыі ў гандлёвых і забаўляльных цэнтрах. Афіцыйныя парталы змясцілі наступныя адрасы. Нашыя карэспандэнты ў першую чаргу наведалі ЦУМ і высветлілі, што пункту вакцынацыі там няма, а працаўнікі крамы нават не ведалі, што ён мусіць быць. Наступнае месца – Камароўскі рынак. Пункт тут ёсць, але прышчапляюць у ім толькі да 13 гадзіны. Адным з тых, хто паспеў, быў вось гэты маладзён, які прапанаваў нам відэа ягонай вакцынацыі. У спісе пунктаў прышчэпак гандлёвы цэнтр «Галерэя». На паперы там медычная паслуга ёсць, а ў рэчаіснасці адсутнічае. У інфацэнтры нам паведамілі, што пункт адкрыецца, імаверна, у аўторак. Між тым, Міністэрства аховы здароўя паведамляе, што ў Беларусі больш за 820 000 чалавек атрымалі першую дозу вакцыны ад каронавіруса, з іх больш за 500 000 прайшлі поўны курс вакцынацыі. Гэта ўсяго 5% насельніцтва Беларусі. У Беларусі рэкордна высокія тэмпературы, таму гараць трансфарматарныя падстанцыі ды плавіцца асфальт. А ў нашых суседзяў анамальная спёка рэзка змянілася ураганам. На паўднёвым захадзе Чэхіі смерч разбурыў цэлыя сёлы. Ёсць загінулыя і пацярпелыя. Надвор'е сапраўды анамальнае. Сярэдняя дзённая тэмпература ў Беларусі складала больш за 30 градусаў цяпла, а на паўднёвым усходзе дасягнула 36 градусаў. Напярэдадні тэмпературны рэкорд зафіксавалі ў Магілёве і Менску. Паветра прагрэлася да 37 і 35 градусаў адпаведна. Найбольшае значэнне тэрмометры паказалі на Гомельшчыне. У пасёлку Акцябрскі больш за 37 градусаў. Праз спёку ў Беларусі аб'яўлены чырвоны ўзровень небяспекі. Пшикаю на себя водой, пью побольше воды, ну и меньше ем. Самое главное – не стонать. И не говорить так: ой, жарко, ой, плохо. Можно съездить на озеро покупаться. Уже как-то надо немножко погреться под солнышком. Прячемся где похолоднее. Даже в бане сижу. Ну, когда она, конечно, не топится. Иду в душ горячий. Горячий душ принимаю, конечно. А потом, когда выходишь после горячего душа на улицу, намного свежее себя чувствуешь. Анамальнай спёкі ў Беларусі не вытрымалі асфальт і трансфарматарныя падстанцыі. Паводле Міністэрства энергетыкі, праз экстрэмальна высокую тэмпературу паветра пераграваецца абсталяванне. Пакутуюць і людзі. За апошні тыдзень з цеплавымі ударамі ў медычнай установы звярнуліся 117 беларусаў. 32 з іх былі шпіталізаваныя. Не нравится вот эти дни. Очень тяжело людям переносится в старшем возрасте, да, у кого проблемы с высокое давление, лишняя полнота. Мне кажется, я похудела, потому что много потею. Ну,
В остальном ничего, пришлось более открыто одеваться. Жарко очень, хочется постоянно пить, поэтому постоянно. Вот. На улице не хочется быть в помещении. У Беларусі забаронена наведваць лясы ў 104 раёнах. Яны адзначаны чырвоным на інтэрактыўнай мапе ад Міністэрства лясной гаспадаркі. Гродненская область, Киевский район. На паўночны захад Беларусі прыйшоў моцны град. Магутны лівень накрыў Смаргонь, Маладзечна і Валожын. Учора навальніцы і вецер павалілі ў Беларусі некалькі дзесяткаў дрэваў і пашкодзілі збудаванні. Больш жорсткія наступствы анамальнага надвор'я адчулі ў Еўропе. Моцны ўраган у Польшчы прывёў да затаплення вуліцаў і разбурэння будынкаў. Ратавальнікі выязджалі на выклікі больш за 2600 разоў. Горай жыхарам Чэхіі туды прыйшоў тарнада, які разбурыў 2000 дамоў на паўднёвым захадзе краіны. Ад непагадзі пацярпелі больш за 200 чалавек, ёсць загінулыя. Хуткасць ветру дасягала 400 км за гадзіну. Гэта адбылося вельмі хутка. Позна ўвечары сышліся хмары ў небе, грымела, а потым надышла за адзін момант такая агромністая цёмная варонка, як смерч. Прасціны ляталі ў паветры і ўсё пачалося. Наша вёска адчула наступствы тарнада. Палова вёскі ад царквы да галоўнай дарогі практычна зраўняла з зямлёй. Беларусам таксама варта падрыхтавацца. Увечары абяцаюць навальніцы ды дажджы. Пасля гэтага спякота на большай частцы тэрыторыі аслабне. Ірына Карніенка, Белсат. Спадарства, сёння пятніца, а значыць, праз момант вас чакае самая прэсавая праграма без акрэдытацыі. Сёння пра чаканне крышталёвай ночы для беларускіх бізнэсоўцаў і пра гандаль палітвязнямі. А я з вамі развітваюся і зычу сілаў і бадзёрасці.